Добрый день, дорогие сябры. Это канал Сенс. Мы обновляем гэты канал, які трохі закінулі пару гадоў таму по ряду прычын. Але зараз будзем выходзіць рэгулярна, пакуль раз на тыдзень па серадах. Ну і будзем спадзявацца часцей. Сёння у нас добры госць, каб аднавіць канал, канал адраджэння. Гэта адвакат і палітык Алесь Михалевич, сябра Координационной рады, от спису «Латушка. Рух за свободу». Правильно? Правильно. Добрый день. Так, ну і пачнем адразу з самого важного пытання, якое хвалюе беларусаў. Навошта Макрон тэлефанаваў Лукашенко? Я думаю, что ідзе достатково великая, скажем так, политичная гульня. Думаю, что основный сенс этой гульни не допустить, скажем, новой агрессии с боку Беларуси. И в основном гаворка велася про гэта. И, скажем, з одного боку гэта, як класічна бывае, гэта некие пагрозы, што будзе, калі все ж таки гэта адбудзецца. Ну и некие заўсёды ідуць пазітыўчыкі, нейкі пернічак, а што будзе, калі чалавек гатовы пайсці там на супрацу і нармальна себе паводзіць. Таму я думаю, што гаворка была, што будзе нельга атакаваць Украіну, і калі гэтага не будзе, і будзе там адпаведна вызваленне новых палітвязняў і так далей, будуць дадатковыя плюшкі, і калі не, ну то будзе вельмі сур'ёзная ізаляцыя там і сур'ёзны адказ. А якія плюшкі гэта могуць быць? Это зняццё санкцый ці? Не думаю, что зняццё санкцый. Я думаю, что все ведают, что для Лукашенко вельмі важно быть рукапаціскальным. И любое аднаўленне, там, подвышение амбасадараў, там, аднаўленне ўвогуле контактаў и так далее, это ну, тое, что беларускі рэжым, безумоўна, заўсёды цікавіць. Ну, добра, ясна твои думкі. Зараз все абмяркоўваюць важную, як мне падаецца, падзею. Визит Светланы Тихановской в Украину. Як ты его расцэньваеш? Ну, я лічу, што занадта позна. В сэнсе, вельмі добра, што ён адбываецца. Вельмі позна. Доўгі час Украіна якраз паводзіла сябе так, што не трэба злаваць дзеда, трэба захоўваць нейтралітэт в адносінах да беларускай апазіцыі і фармальна паказваць, што нягледзячы на спыненне адносін з афіцыйным Мінскам, як бы няма прызнання нейкай іншай улады. Ну, а апошнім часам, як мне здаецца, просто адбылося тое, што агульна Беларусь в рамках еўрапейскіх адносін была в нейкай частцы аддадзена Украіне. Ну і часткай гэтай палітыкі Украіны зараз з'яўляецца і прызнанне офіса, прызнанне Тихановскай. А што думаеш, на увазе Беларусь была аддадзена Украіне? Што, скажем так, мы вельмі часта чуем на Захадзе фразу пра беларускі балкон, і фактычна гэты балкон, як бы ён над чым знаходзіцца? Ён знаходзіцца над Украінай. Еўразвяз, калі глядзець на гэта, у мяне любімая фраза, давайте паспрабуем паглядзець на малаток з пункта гледжання цвіка. Так вось, калі глядзець на гэта з пункту гледжання Захаду, было прынята рашэнне, што Украіна — это Европа, і Украіну забіраюць в Европу. То есть фактычна Европа адказная за Украіну, за абарону Украіны. Ясна, што гэта робяць самі украінцы, але Европа, Еўрапейскі Саюз гэта фінансуе. Над Украінай ёсць дадатковая вялікая граніца з Беларусю, і наступленне з Беларусі магчымае не толькі на Кіеў, пра што мы ведаем, але магчыма на Львоў, на Луцк, на там Прасковель, так, но яна магчыма куды заўгодна. Ну, яшчэ і на Вільнюс заадно. Безумоўна, але мы зараз глядзім з пункту гледжання Украіны, бо мы разумеемся, што все ж таки все роўна атакаваць краіну НАТО, нягледзячы на тое, што Злучаныя Штаты Амерыкі настолькі, скажам, адышлі ад еўрапейскіх справаў, все роўна гэта небяспечна. Это больш небяспечна, чым далей распраўляцца з Украінай. Дык вось, калі глядзець на гэта з пункту гледжання Европы, паколькі Беларусь гэта в значнай ступені пагроза менавіта для Украіны, ніхто не разглядае Беларусь як нейкую перавагу, калі я чуў там ад беларускіх функцыянераў пра нейкія рынкі збыта, там нейкую перавагі Беларусі, там транзітныя шляхі. Гэта все засталося на вялікі жаль у 19 стагоддзі, або невядома ўвогуле дзеці, калі-небудзь это было. А асноўная праблема — это тое, што Беларусь разглядаюць і Лукашенко разглядаюць як малпу з гранатай, якая невядома, калі гэтую чеку дастане і выкіне. І фактычна, паколькі это праблема Украіны, з Украінай было дамоўлена, што окей, вы актыўна падключаецеся да вырашэння пытання Беларусі. Паколькі украінцы не вераць, што Лукашенку магчыма пераманіць і
Тое, во што верылі шмат гадоў еўрапейскія палітыкі, што мы зараз яму запрапануем мы з табой лепшыя смяяліся, умовы. Мы з табой шмат смяяліся з гадоў, да. гэтага яшчэ з пачатку 2000-х. Так? Як бы кожны раз, калі кожны наступны прыязджаў і казаў, іншым не ўдалося, а я такі прафесійны дыпламат, палітык, я гэта зраблю. Мы вот з ім як бы паразмаўлялі. Ой, ён такі хорошы чалавек, ён все разумее, мы зараз яго перацягнем да сябе. Так? Ой, у вас пачка даляру упала. Да? Так. Таму я думаю, што просто украінцы цудоўна ведаюць, што это немагчыма. І яны ставяць на вырашэнне беларускага пытання праз актыўнае супрадзеянне Расіі і праз актыўную працу з беларускім грамадствам. Ну і часткай гэтай вялікай гульні можа быць, скажем так, вялікай, можа не гульні, гульня гэта все ж таки не салідна гучыць, вялікай схемы па змене сітуацыі ў рэгіёне з'яўляецца супраца з беларускай апазіцыяй, і таму Ціханаўская прыехала ў Кіеў. Таму былі сказаная гэтая вядомая фраза пра тое, што была патрэба сустрэцца з прэзідэнтам сустрэліся. Так, ну гэта смешна было. Што Зеленскі ўмее, так это троліць. Дакладна. Ну, чалавек як бы прафесійна гэтым займаецца ўсё жыццё. Ну, скажем так, навыкі не прап'еш. Так? І ўсё ж такі, ну, як сказаў, занадта позна, таму што мы все бачылі гэтыя некалькі год, калі даслоўна украінцы казалі, прычым розныя людзі, бачна было, што гэта метадичка, таму што все даслоўна казалі, трэба аддаць належнае Александру Григоровичу за тое, што войскі не ўвайшлі. Ну, выглядала сапраўды так, што задача была не зліць дзеда, але нешта змянілася, і апошнія ўжо некалькі месяцаў Владимир Зеленскі просто вельмі радасна троліць этого деда, дёргае за вусы, пінае пры кожнай нагодзе. Ну, што змянілася? Нейкія там, не ведаю, тактычныя замыслы рэалізуюць Владимир Зеленскі. Мадзяр таксама заявіў, што ўжо наогул взяли 500 цэляў у Беларусі. Змянілася проста тое, што паслабілася Расія, тое, што украінская армія, скажам, умацавалася, адчувае сябе, на мой погляд, нашмат больш упэўнена. І вяртаюся да таго, што таксама з Еўропай ёсць дамоўленасці, што калі Украіна хоча для сябе лепшых умоваў бяспекі, ну то яна актыўна павінна працаваць у тым ліку ў Беларусі. Бо без змены сітуацыі ў Беларусі, вось гэты беларускі балкон, вяртаемся да таго, што глядзім на Украіну, што ў цябе можа быць невялікая мяжа, дзе сутыкненне з Расіяй, можа быць фактычна амаль у 2 разы большая, як бы дзе ў цябе дадатковая яшчэ мяжа з Беларусю. Калі б тут не трэба было ўтрымліваць войскі, тут не трэба было ўтрымліваць абаронныя збудаванні і так далей, ну было б нашмат лягчэй проста абараніцца на адным флангу. Ну, гэтай логікі трудна не ўзгадаць мары шмат такіх беларускіх патрыётаў, ці можна назваць іх фантазёрамі, якія кажуць, што вось Украіна пераможа Расію, не ведаю, там яны як тут перамогу разумеюць, там можа возьмуць Кремль і адразу пойдуць вызваляць Беларусь. Як Булак Балахович зрабіў вызвольны паход на Мазыр, зробіць адразу вызвольны паход на Мазыр, так? Ну і на Менск, заходам на Менск. Ну, ты можаш церквы сам прагаворыў гэты варыянт, што сілы палка Каліновскага захопяць Кобрынскі, здаецца, раён, ці Маларыцкі, і потым набірае... Ну, можа, адразу Менск з адміністрацыі прэзідэнта, я думаю, навошта Кобрынскі ці Маларыцкі. Не, ну каб там уже пераходзілі сілавікі на бок народа і... Скажем так, тое, што мы адназначна разумеем, што ўсе правілы міжнароднага права, ўсе ввогуле агульна правілы больш не існуюць. І Кітай з Сі Цзіньпінам, і Расія з Пуціным, і Злучаныя Штаты Амерыкі з Трампам фактычна перайшлі на правы сільнага. Мы все цудоўна сёння разумеем, што украінская армія з'яўляецца хіба што самай моцнай в Европе. Так? І я бы не выключаў нічога, я лічу, што все магчыма. Што калі сітуацыя в нейкі момант пачне разгортвацца сапраўды крытычна, магчыма абсалютна ўсё. Але сам факт, што Украіна сёння в адносінах да Беларусі гатовая дэклараваць нейкую сваю ўласную палітыку, якой яе не было, ну, шмат гадоў не было. Так? Гэта вельмі пазітыўна і вельмі добра. Калі пра практычныя вынікі казаць, таму што Ціханаўская не адна была, яна была сваёй камандай, там і прадстаўнікі кабінета, і профільныя, так скажем, протаміністры там былі.
Якія практычныя вынікі там легалізацыя беларусаў, нейкія вырашэнне праблемы добровольцаў, ты Ну, добраахвотнікаў? легалізацыя беларусаў там де-факта і так ёсць, таму што все папярэднія умовы, все папярэднія віды на жыхарства і так далей там працуюць, ну, в сэнсе яны працягнуты да канца вайны, таму это будзе пытанне больш пра заканчэнне ваеннага стану і што будзе тады. Думаю, што проста такія практычныя вынікі будуць, але просто вяртаюся да таго, што я не быў членам дэлегацыі, я як бы не належу да гэтага, але ўпэўнены, што проста пацяпленне адносін у фармаце украінскай улады і беларуская апазіцыя, безумоўна, адбудзецца. Добра, сябры, гэты канал некалькі гадоў быў, можна сказаць, мёртвы, таму не ведаю, як будуць працаваць алгарытмы, таму вы нам дапамагайце, пішыце каментары, задавайце пытанні, ставце лайки. Покажем Ютубу, что мы вяртаемся. Ну что, зараз да непасрэдна таго, у чым ты удзельнічаеш. Прайшлі выборы ў КС, ты ў КС, у КР. Координацыйнай радзе, так. Так. Ну, першае, як ты ацэньваеш колькасць? Гэта, 2100 чалавек, это правал? Это ў 3 разы менш, чым мінулы раз. Думаю, што это правал уладаў, таму што улады рабілі ўсё магчымае. Такога ўзроўня супрадзеяння, такога ўзроўня запалохвання, проста, я так скажу, такога ўзроўня каардынацыі паміж рознымі дзяржаўнымі структурамі я не бачыў вельмі даўно. І мне гэта вельмі прыемна, это значыць, што мы робім вельмі патрэбную і важную справу. Ну, як мінімум 200 000 вкінулі на DDoS-атакі. Я думаю, што нашмат больш, плюс як бы калі дадаць працу рэальных людзей, калі дадаць тых, хто проста де-факта выкладаўся. Мала таго, яны вельмі цікавыя, яны злілі вельмі шмат сваёй агентуры за мяжой, так? Яны яе всю як в апошнюю, фактычна, в апошнюю сваю кампанію всіх адправілі, вскрылі, абсолютно не задумваючыся пра наступствы, бо відаць, бачна, што для іх гэта такі звышважны просто рубікон, момант, калі ім трэба было паказаць, што апазіцыя такая самая, як яны. У іх дыктатура, у апазіцыі дыктатура. У іх няма выбараў, у апазіцыі няма выбараў. І фактычна гэта такое супрацьстаянне цывілізацыі, назовем гэта так. Калі ёсць Сі Цзіньпін в Кітаі, які застаўся на 3-ю кадэнцыю, ні пра якія выбары нават унутры камуністычнай партыі, там няма гаворкі, ідзе зачыстка всёй апазіцыі, всіх там неугодных, там всіх людзей з папярэдняй сістэмы. Калі у Пуціна, там, я ўжо перастаў лічыць 5-й тэрмін, хіба што ў яго зараз, так? І фактычна улада, калі абсалютна некантралюемая, нікім не абіраемая, з поўнымі фальсіфікацыямі, і ёсць заходняя еўрапейская і амерыканская, скажем так, японская, карэйская, паўднёва-карэйская сістэма, дзе ёсць выбары, дзе ёсць ліберальныя дэмакраты. Дарэчы, я заўсёды падкрэсліваю, што Індыя таксама тут, так, што в Індыі ўсё ж такі, як бы там не было. Гэта адзіная, это самая вялікая краіна з ліберальнай дэмакратыяй. Самая вялікая дэмакратыя. Самая вялікая дэмакратыя ў свеце. Так, са сваімі абмежаваннямі, са сваімі там праблемамі, але і фактычна, што мы сёння бачым, што у Беларусі улады праз тым ліку праз вельмі шмат людзей унутры апазіцыі, праз свае каналы, яны закідваюць, што людзі, будьце такімі самымі, як мы, знайдзіце сабе моцнага лідара, ідзіце з моцным лідарам, бо як бы тады фактычна узнікае першае пытанне, чым яны адрозніваюцца. Чым яны адрозніваюцца? Это будзе Лукашенко са знакам качества, так? Это будзе іншы аўтарытарны там моцны лідар, які зараз пераможа. Карацей, як бы гэта змаганне сістэмаў, гэта змаганне нармальнай ліберальнай дэмакратыі, да якой Беларусь мусіць належаць, таксама як мусіць належаць да Еўрапейскага Саюза, а змаганне з Расіяй, Кітаем і з гэтай восью зла, супраць якой сёння, якая сёння супрацьстаіць нармальнаму цывілізаванаму свету. Ну, ведаеш, меркаванне пра тое, што гэта параза рэжыму, я яшчэ не чуў. Ты, конечно, аптыміст, таму што... Ну, я з табой згодны, што улады прыклалі проста фенаменальныя высілкі, каб сарваць гэтыя выбары. Але з гэтага пункту гледжання атрымліваецца, што улады, яны у большай ступені разумеюць важнасць гэтага працэса, чым выбарцы. Потому что все ж таки 2000... Это вельмі мала, безумоўна, але і 7000 папярэдні раз это таксама было вельмі мала. Але мы гаворым пра мадэль. І мадэль, дзе прагаласавала 2133 чалавекі, яна в 2133 разы больш легітымная, чым мадэль Беларусі.
Модель Лукашенки я маю на увазі. Чим тая модель, яка ёсць у яго. Бо там ёсць адзін чалавек, які прагаласаваў сам за сябе. Ну, то есть фактычна і там няма ніякіх выбараў, там няма ніякага працэса. Таму самае галоўнае... В голове плюралізм. Таму самае галоўнае ў гэтым у каардынацыйнай радзе тое, што ёсць механізм выбараў і ёсць магчымасць для тых новых людзей, якія хочуць увайсці ў палітыку. Гэта у паліталогіі называецца, скажем, это функцыя знаходжання новых людзей, адбору новых людзей на палітычную сцэну. Так? Любы малады чалавек, які хоча набываць адпаведныя якасці, не толькі малады, адпаведныя якасці палітычныя, хоча удзельнічаць, быць прадстаўленым і так далее. Ён ведае, пра што ён можа ўвайсці. Бо інакш у нас атрымліваецца такая самая лукашэнкаўская сістэма, дзе табе для таго, каб узнікнуць на палітычнай сцэне, трэба спадабацца Лукашэнку, як бы прыйсці кудысьці там, залезці да яго в структуры, пры тым, што абіраемых структураў там няма. Мы ж не будзем лічыць, што там абіраемай структурай з'яўляецца Белая Русь. Так? Як бы, там все роўна, як бы, все расставляецца, як бы, і карацей ёсць сістэма, дзе нармальны чалавек можа праз выбары, праз рэальную падтрымку заіснаваць і быць, скажем так, у працэсе і патэнцыйна узначаліць гэты працэс. Ну, калі мы ўжо ацэньваем Координацыйную раду як модель цывілізацыйную, ну, я именно так і цывілізацыю, то я прагавару таксама сваю мысль, думкі пра гэта. Можа, ты не пагадзішся ці пагадзішся. Вось, глядзі, я думаю, што гэта модель можа быць і для Захаду цікавая, таму што мы бачым, што шмат краінаў у свеце зараз сутыкнуліся з крызісам усеагульнага выбарчага права. Калі людзі галасуюць сэрцам, іншымі органамі, выбіраюць папулістаў, розных людзей, ну, мы бачым нават, што самыя моцныя дэмакраты света Штаты, ну, там на апошніх выбарах, ну, мягка кажучы, не самыя моцныя кандыдаты сутыкнуліся. А КР гэта такая, ну, вельмі цікавая, на мой погляд, структура, таму што людзі за ўдзел у ёй, яны плацяць вельмі сур'ёзныя кошты. Нават за галасаванне чалавек рызыкуе, таму што калі мне пісалі, ты Михалевич, ты прызнаеш, што гэта рызыкоўна для людзей у Беларусі галасаваць. Я казаў, так, это рызыкоўна, таму што твой мабільны телефон могуць проста взять, вскрыць, пабачыць праграму, пабачыць там тое, што ты адкрываў гэта і галасаваў, як бы, і все. І, конечно, это рызыкоўна. Так, я згодны, што людзі за гэта плацяць. А для чальцоў КР это ўвогуле, мы бачым, што адбывалася падчас мінулага складу КР-3. Тое самае адбывалася зараз. Мельнікава невядома дзе, магчыма, няма сярод жывых. Верамейчык, якога з В'етнама фактычна вывезлі нелегальна. Нешта здарылася з Карпушонак, што яна зараз у Паўднёвай Амерыцы. Я таксама думаю, што за гэтым стаяць службы. То бок, з 80 чалавек да 3 так ці іначай дацягнуліся. Гэта такі... Я думаю, що там нашмат больш, просто мы вельмі шмат чаго не ведаем. На вялікі жаль, нават у сённяшнім складзе Координацыйнай рады, калі прыходзяць да бацькоў, калі ціснуць на бацькоў, большасць людзей выбіраюць не даваць пра гэта ў прэсу. Так? І гэта праблема, таму што, як бы, ну, але з іншага боку, калі мы ведаем, што ёсць бацькі, ёсць дзеці, ёсць там бліжэйшыя сваякі, я ўжо маўчу пра тое, што ва ўсіх арыштавана маёмасць, пра тое, што там ціск матэрыяльны і так далее, але проста ціск на сваякоў. І што вельмі цікава, быў дадзены загад прыйсці па апошняму месцу працы і правесці прафілактычную гутарку. І беларускія ўлады ўспрымаюць усё вельмі дакладна. Адзін з апошніх месцаў працы аднаго з чальцоў Координацыйнай рады было 25 гадоў назад. Прыйшлі на месца працы, дзе чалавек працаваў 25 гадоў назад. Там уже знаёмых не засталося. Ну, засталося, можа, 2-3 чалавекі, якія памятаюць, што такі быў, так? Карацей, вот этой КДБшнай інструкцыі, як і што трэба зрабіць, я заўсёды весялюся, калі бачу, як працуе дзяржаўная сістэма. Я таксама чуў, трэба пераправерыць у Паўла Лібера, але хіба што, калі Координацыйная рада, выбарчая камісія Координацыйнай рады працягнула выбары на 2 дні, роўна ў 12 гадзін заканчэння першапачаткова задэклараванага часу галасавання спыніліся DOS-атакі, таму што DOS-атакі і все гэтыя праграмы былі выкуплены роўна да часу канца галасавання. І калі патрэбна было даплаціць за дадатковыя суткі ці двое, ніхто гэтага не збіраўся рабіць, бо так хутка рашэнні не прымаюцца ў дзяржаўнай сістэме.
Ну так, ну і ось атрымліваецца, што гэта, ну, не сказаць, што дэмакраты, таму што, ну, прадстаўнічым органам Это ёсць дэмакратыя, бо кожны чалавек мае права прагаласаваць. За гэта штосьці ідзе, за гэтым штосьці ідзе. Калі мне казалі, што я быў гатовы галасаваць адкрыта. І я ведаю, што з гэтых 2000 чалавек, я думаю, больш за 1000 былі гатовы галасаваць адкрыта з публікацыяй пашпартных дадзеных і публікацыяй ввогуле таго, за каго яны галасуюць. Так? Таму як бы гэта дэмакратыя, ёсць вельмі шмат сістэмаў. Не, гэта, прабач, гэта ўсё ж такі рэспубліка. Калі ўдзельнічаюць не ўсе, а тыя, хто гатовы плаціць за гэту цэну, тыя, хто гатов там, ну, рызыкаваць. Для мяне галоўнае тое, што маюць права ўдзельнічаць усе. То есть кожны чалавек, калі ён гатовы пайсці на гэтую рызыку, ён можа ўдзельнічаць у гэтым і галасаваць. Так? І у шмат якіх мясцовых саветах на захадзе няма мінімальнай колькасці. У выбарчым кодексе, там няма выбарчага кодекса, у выбарчым заканадаўстве няма мінімальнай колькасці людзей, якая павінна прагаласаваць. То бок, калі ў муніцыпалітэце прыйдзе і прагаласуе 7 чалавек, напрыклад, так атрымаецца, але пры гэтым все былі належным чынам паінфармаваныя і все мелі магчымасць ведаць пра тое, што адбываецца, то абсалютна спакойна гэтыя выбары прызнаюцца дзейснымі, сапраўднымі, і мясцовы савет, за які прагаласавала 7 чалавек, нават калі яны абіралі 12, напрыклад, так? Як бы будуць гэтыя 12 чалавек прадстаўляць. І то есть я лічу, што гэта нармальная сітуацыя, калі мы мусім выхоўваць людзей быць актыўнымі, прымаць удзел, а калі ты сам гэтага не можаш, пагадзіцца з тым, што мы аддаем гэтае права тым, хто можа. Тым, хто хоча, хто гатовы рызыкаваць, гатовы на сябе браць адказнасць. Добра, я задам, можа, неёмкае пытанне. Вось з вашай фракцыі ўсё зразумела, там, ну, вядома было, што вы там будете на першым месцы, хутчэй за ўсё, што там хто трэба, то за таго прагаласуюць. Але вось што не так з людзьмі, якія хацелі патрапіць у гэты органы, але не патрапілі, бо я падлічыў, што каб прайсці ў раду, трэба было сабраць 27 галасоў. Ну, вось, гэта такая праблема для нейкіх людзей была. Ну, можаш пайти там выпіць піва за один вечар з 27. Ну, але гэта выпіць піва, але пасля, каб яны далі пашпартныя дадзеныя, з ім сфатаграфаваліся і рызыкавалі засвяціцца і атрымаць дадатковы ўзровень рэпрэсій. Так? І як бы пытанне не ў тым, што гэтых 27 чалавек няма, а як бы я вам скажу, што і ў нашай фракцыі кааліцыя «Латушка» і «Рух за свабоду» безумоўна было нашмат больш тых, хто хацеў за нас галасаваць. Проста ў кагосьці не было беларускага пашпарта, ён не зрабіў, дарэчы, мы вяртаемся да пашпарта Новай Беларусі. Все мелі магчымасць яго зрабіць, і тут пачынаецца: ой, людзі павінны былі $100 заплаціць, 100 евро. Я ўжо маўчу пра тое, што зноў вызваленыя палітвязні, все яго маюць права атрымаць бясплатна. Так? Як бы, ну, карацей, вельмі шмат людзей проста не баяцца прагаласаваць, шмат хто не можа прагаласаваць. Але і шмат хто не разумее, навошта у нас на канале аудыторыя дастаткова прадвінутая, але шмат людзей пісалі, што мы не разумеем, не будзем галасаваць. Што б ты такім людзям сказаў? Людзі маюць права на сваю пазіцыю, маюць права памыляцца. Мала таго, я, напрыклад, дастаткова часта не ўдзельнічаў у нейкіх галасаваннях, у нейкіх грамадскіх арганізацыях ці нейкіх структурах, дзе я ўдзельнічаю, бо я проста давяраю тым, хто прагаласуе. Калі я давяраю тым, хто прагаласуе, ну то ў чым праблема, навошта мне таксама ісці галасаваць? Гэта таксама пазіцыя. Так? Што тут, безумоўна, было б важна, бо я лічу, што фармальная легітымнасць, калі б это было не 2000, а было б 200 000, ну это, безумоўна, было б непамерна лепш, але як бы я вяртаюся да таго, што гэта мадэль. Мы выбудоўваем, доўгатэрмінова выбудоўваем Беларусь, і мець мадэль выбараў, мадэль, пры якой, дарэчы, гэта мадэль вельмі унікальная, нам здаецца, што гэта так вот, это ж все такое рабілі. Не, гэта арганізатары гэтай кампаніі, у тым ліку Павел Лібер, і робяць гэта фактычна у палітычным плане впершыню. Такіх мадэляў не было раней. Так? І мы з'яўляемся першапраходцамі ў свеце, у галіне, назовем гэта так, стварэння рэальна выбранай віртуальнай дзяржавы. Дзяржава, якая мае сваё месца, але мае сваю краіну, там мае сваё фізічна месца, але пакуль гэтае месца занятае Лукашэнкам і акупаванай Расіяй. Ну, кажучы пра кошт, які чальцы КР плацяць за ўдзел у гэтым працэсе, вось колькі каштуе гадзіна тваёй кансультацыі як
адваката, бо ты адвакат. Ну, моя гадзіна кансультацыі каштуе 350 евро, але я веру, ёсць рэчы, в якія я веру, як я працую вельмі дастаткова шмат пробону. Пробону это значыць бясплатна, калі хтосьці з'яўляецца беларускім грамадскім лідарам, палітыкам ці журналістам. Я ім просто дапамагаю, таму што я лічу сваім абавязкам дапамагчы. Таксама я абсалютна ўпэўнены, што і Коордынацыйная рада, тое, што мы там робім, я ўзначальваю, напрыклад, камісію па этыцы, это ўвогуле, наколькі незразумела, навошта Коордынацыйная рада, настолькі ж, мне здаецца, для большасці гледачоў будзе незразумела, навошта яшчэ і камісія па этыцы ў Коордынацыйнай радзе. Так? Але калі мы ствараем доўгатэрмінова працуючыя нармальныя структуры, калі мы хочам, каб Беларусь была ўстойлівая, так, ну то гэта трэба інвеставаць. І інвеставаць мы перш за ўсё можам свой час. Так, ну добра. Давай паразмаўляем пра тое, што адбываецца на беларуска-амерыканскім трэке. Як ты гэта бачыш? Я стараюся ўвогуле нават не моцна не адсочваць, што там адбываецца, і кожнае вызваленне палітвязняў я ўспрымаю як велізарную радасць, што гэта, вот, ёсць з гэтага нейкія пазітыўныя моманты, што штосьці атрымалася, ёсць гэтыя людзі, это цудоўна, людзі, якія на свабодзе. Вельмі хочацца, каб на свабоду вызвалілі ўсіх. А што датычыць гэтага трэка, то мы калісьці пачыналася, калі мы з табой памятаем, калі Лукашенко стаў псіхічна ненармальным, і у беларускай сістэме все пачало залежыць ад аднаго чалавека. Што б там не лічылі все астатнія, от як сказаў Лукашенко, так яно і было. Праз некаторы час тое самае адбылося ў Расіі, яшчэ хіба праз некаторы час это все адбылося в Кітаі, а цяпер гэта все адбылося ў Злучаных Штатах Амерыкі. Так? І калі не до конца псіхічна здаровы чалавек прымае рашэнні і іх імплементуе. Як у гэта все впісана Беларусь, от калі паглядзець там з аднаго боку, у Трампа ёсць звыш геніяльная непрацуючая ідэя адарваць Расію ад Китая. Это настолькі ж не дэбільная ідэя, як адарваць, як еўрапейскіх палітыкаў, якія спрабуюць адарваць Лукашенко ад Расіі. Вот это прыблізна адзін в адзін. Вот адарваць, мы зараз з Лукашенком пачнем дыялог, мы яму дадзім вельмі шмат всяго смачнага, мы яму там пакажам, як ён класна будзе жыць, і ён возьме і сыдзе да нас і кіне Расію. Так? Такая самая ідэя вот у Трампа, тое, што мы пачнем працаваць з Пуціным, я з Валодзей пагавару, ён як бы зразумее, што яму нашмат выгодней быць разам з намі, мы яму дадзім шмат інвестыцый, дадзім магчымасць выводзіць грошы за мяжу, як ён гэта шмат гадоў рабіў, ён будзе шчаслівы. І ў рамках гэтай сістэмы ёсць нейкая Беларусь. І з Беларусю... Ну вось цікава, якое месца ў светапоглядзе Трампа займае Беларусі, чаму яна там увогуле папала. Ён сказаў некалькі разоў, што лідар Беларусі ці прэзідэнт Беларусі Таф Гай, па-мойму, ці там моцны... Магутны лідар. Нават магутны лідар, і ён ні разу не назваў ягонага прозвішча. Я не патрабую ад Трампа, каб ён запамінаў дзіўнае слова Лукашенко, як бы ні ў якім разе, але мы вяртаемся да таго, што тое, што это моцны лідар і моцны прэзідэнт, ён ведае, але гэта все в рамках чыста псіхалагічных катэгорый, што Трамп агульна сімпатызуе аўтарытарным лідарам, якія вельмі доўга трымаюцца ва ўладзе. Ён вельмі сімпатызуе Пуціну, ён вельмі в гэтым плане ён разумее, што в нейкім сэнсе Лукашенко хіба нават круцейшы за Пуціна, бо трымаецца даўжэй. То есть прыйшоў даўжэй, трымаецца даўжэй, ні з кім нічога не ўзгадняе, сам кіруе і все такое. Узамен за быццё рукапаціскальным Лукашенко гатовы на пэўныя саступкі. Узамен за зняццё санкцый з таго ж самага Белкалія амерыканскіх Лукашенко быў гатовы на саступкі. Далей пачынаецца сістэмная праблема. Лукашенко быў лектарам общества знания и, магчыма, я могу помыляться, было белорусское всесоюзное общество знания, которое лекторов возило по всем. А что это за общество, может? Скажи, уже, если не ведаю взгляду. Паспрабую патлумачыць.
як бы была сістэма пазашкольнай, пазауніверсітэцкай асветы, калі на тваё прадпрыемства просто прыязджаў нейкі лектар і расказваў тебе пра амерыканскі імперыялізм і его апаснасць, например. Моя мама, якая была генетыкам і супрацоўнікам інстытута генетыкі і цыталогіі, спакойна могла взять, прыехаць праз гэтае таварыства ў Крэва і ў крэўскім мясцовым калгасе правесці лекцыю па генетыцы пра X-храмасомы і Y-храмасомы. Дык вось Лукашенко быў, скажам, выхаваны вот у гэтай традыцыі савецкай прапаганды і расповедаў пра захад. Тое, што Лукашенко абсалютна не разумее, як функцыянуе ліберальная дэмакратыя, як функцыянуе захад, гэта безумоўна. І што казала заўсёды савецкая прапаганда, што ёсць тое самае фактычна сёння, што кажа сённяшняя расійская прапаганда, што ёсць Вашингтонскі ЦК, ЦК это цэнтральны камітэт партыі, які кіруе ўсім, так? А ёсць у цэнтральнага камітэта мясцовае аддзяленне, гэта абкомы, абласныя камітэты. І вот як бы ёсць цэнтральны камітэт у Вашингтоне і ёсць абласны камітэт у, напрыклад, Брусэлі, у Берліне, у Парыжы, у Швецыі, там, в Стокгольме ці ў Фінляндыі, у Хельсінкі, так? І калі ў цэнтральным камітэце скажуць, што трэба рабіць, абласныя камітэты это бяруць да выканання, бо яны не ёсць незалежнымі. І ў гэтым, на мой погляд, з'яўляецца асноўная праблема беларускай, скажам, беларускай улады ў разуменні захаду, што як бы ім здаецца, што дастаткова пасябраваць з самым галоўным паханом, самым галоўным, скажам, чыноўнікам там, прэзідэнтам Злучаных Штатаў, і тады ён аддае загад, і гэты загад аўтаматычна выконваецца. Ну а мы з табой цудоўна разумеем, што ніякі гэты загад выконвацца не будзе. Не, ну чаму глядзі, Трамп патэлефанаваў, Кол прыехаў, вось уже Макрон звоніць, все складваецца. То есть в парыжскі абком інфармацыя дошла, да? Так. Депешы прыслалі, вось Макрон пабежаў. Макрон пабежаў выконваць. Так что не ведаю, можа Александр Лукашенко больш ведае пра міжнародную палітыку, чым мы з табой. Паглядзім, я думаю, што ў бліжэйшы час будзе бачна, ці сістэма сапраўды пабудаваная так, але у мяне ёсць цвёрдая ўпэўненасць, што пазіцыя Еўропы яна зусім іншая. Вось пытанне манная каша, чаму Алесь вырашыў вярнуцца ў палітыку? Падаецца, што праца адваката дастаткова прыбыльная, і навошта сабе рабіць праблемы, будучы чэльцам? Я ўжо смеюся, не дачытаўшы гэтае пытанне, таму што я ведаю, колькі табе шчасця прынесла палітыка. Палітыка, безумоўна, прыносіць вельмі шмат праблемаў. З іншага боку, я хочу нагадаць, што моя спецыялізацыя як адваката – гэта экстрадыцыі, Інтэрпол, міжнародны вышук і міжнародная абарона. З усімі гэтымі канцэпцыямі я пазнаёміўся, дзякуючы таму, што быў пераслед в адносінах да мяне. І калі я як бы вельмі хутка, ну, бо я быў і юрыстам, і ведаў ангельскую, не толькі ангельскую, і польскую, і чэшскую мовы, і атрымалася вельмі хутка увайсці, скажам так, і пазнаёміцца з усёй гэтай сістэмай і экстрадыцыі, Інтэрпола і так далей на сабе. Бо я быў в спісе Інтэрпола в 2011 годзе, калі гэта яшчэ не было мейнстрімам. Мы з табой мелі крымінальную справу і сидзелі в амерыканцы, калі нам яшчэ казалі, розныя рэчы нам казалі. Калі я выступіў в 2011 годзе і распавёў пра катаванні ў турме КДБ, нават вельмі шмат менскіх інтэлігентных людзей мне казалі, ну, Алесь, ну ты ж там прыдумаў, ну так же не можа быць, ну не могуць яны все такое рабіць. Цяпер... Это же КГБ, это же інтэлігентныя людзі, да. Да, смешна было тады. Таму для мяне, я заўсёды сябе адчуваў, для мяне і адвакатура і палітыка – гэта магчымасць змяняць свет да лепшага, магчымасць, можа в нейкім сэнсе змагацца з несправядлівасцю і рабіць проста сістэму трошку лепшай. І ну, яшчэ ва мне ёсць такая праблема, ёсць людзі, якія ідуць, напрыклад, у ратавальныя службы, для іх вельмі псіхалагічна прыемна, што яны кагосьці ратуюць. Так? Мне таксама падабаецца ратаваць людзей. Гэта можна рабіць і ў палітыцы, і ў адвакатуры. Асабліва ў палітыцы я маю на ўвазе такіх краін, як Беларусь. На жаль, гэтага, ці можа на шчасце, гэта немагчыма рабіць в палітыцы такіх краін, як Нямецчына ці Швецыя, бо там все і так выратаваны. Але ў Беларусі это магчыма.
Так, Вожик Патріот задає питання. Некаторі галосяць, што Лукашенко заціскаюць кут, а адтуль яго заўсёды ратуе толькі Пуцін. Я так разумею, што ён становіцца больш залежным ад Пуціна, калі яго зганяюць в угол. І ў чым хіба такой аргументацыі? То бок Лукашенко пачынае спецыяльна для еўразвяза прывозіць мігрантаў з Азіі і дапамагае. Беларускія пагранічнікі спецыяльна ім дапамагаюць пераходзіць мяжу. З імі ходзяць, іх акучваюць, паказваюць, лепш паспрабуйце вось тут ці паспрабуйце вось тут. А мы ў выніку Лукашенку заганяем кут, правильно? То бок катуюць чамусьці в турмах тысячи беларусаў, так, з іх здзекваюцца, а мы заганяем Лукашенку в кут. Я заўсёды думаю пра тое, што Лукашенко вельмі хоча перагарнуць гэту старонку 2020 года, а такія людзі, як я, за гэтую старонку ухапіліся і кажуць, мы не дадзім табе яе перагарнуць. А ён кажа, не, я яе перагарну, я яе перагарну. Таму як бы хіба гэтай аргументацыі проста в тым, што ну все зменена, яно павінна стаяць роўна супрацьлегла, што як бы Лукашенко робіць тыя рэчы, якія вартыя не проста крымінальнага пакарання, ну а вартыя самых жахлівых, скажем, не самых жахлівых, а самых... Это самыя страшныя артыкулы. Масавыя катаванні, знішчэнне людзей, неаказанне дапамогі там і забіванне людзей дэ-факта праз неаказанне дапамогі. Ну гэта штосьці вельмі страшнае. І калі пасля аказваецца, што это мы яго заганяем в кут, я вось гэтага не разумею. То есть катуе людзей ён, а в кут мы яго заганяем мы. Да? Вось у мяне пытанне. Ты добра ведаеш гісторыю, асабліва такіх несвабодных краін. Ці ты можаш узгадаць нейкую такую гістарычную аналогію, каб краіна была адначасова пад унутранай акупацыяй і з такім суседам побач, які не адпусціць ніколі, але ўсё скончылася добра. Я скажу, і ці ты уяўляеш такі сцэнар для Беларусі? Любая краіна, якая выстаяла супраць Расіі, жыве вельмі добра. Любая. Мы можам узгадаць Фінляндыю, якая выйграла вайну, мы можам узгадаць там як бы все краіны, якія павыходзілі з сацыялістычнага блока, і Польшчу, і ГДР, якая стала часткай ФРГ і жыве цудоўна, так, і Чехаславаччыну ў выглядзе Чехіі і Славаччыны. Таму як бы проста як на мой, то есть аналогій тут на самой справе вельмі шмат. Заўсёды ёсць, практычна ў кожнага, заўсёды ёсць моцны сусед, які табе падстаўляе плячо взамен на частковую здачу суверэнітэта і падтрымлівае мясцовага дыктатара, бо з ім лягчэй дамовіцца. Я таксама як юрыст скажу, заўсёды вельмі лёгка зінтэграваць аўтарытарную дыктатарскую сістэму з дыктатарскай сістэмай. Вельмі цяжка зінтэграваць сістэму дэмакратычную з сістэмай аўтарытарнай. Таму, напрыклад, калі мне кажуць, што Пуцін мог паставіць там на бабарыку ў 2020 годзе, паставіць на бабарыку гэта дэмакратызацыя Беларусі, гэта лібералізацыя Беларусі і, адпаведна, прыход новых элітаў і новы працэс закручвання гаек. То есть гайкі, якія аднойчы адкруціліся, іх далей трэба закручваць вельмі доўга і паступова в розных месцах адначасова. То есть нельга зрабіць так, што гэтых гаек іх вельмі шмат, так, іх трэба закручваць і тут, і тут, і тут, і тут. І в сродках масавай інфармацыі, і ва універсітэтах, і в сілавых структурах і так далей. Калі яны адкручаны, здаецца, вот эта вот ідэя пра тумблер, пра тое, што мы взяли, пераключілі тумблер, і заўтра дыктатура вярнулася. Гэта на шчасце не так. Таму як бы і ў 2020 годзе для мяне было відавочна, што для Расіі аўтарытарны Лукашенко все роўна з'яўляецца лепшым варыянтам, проста аўтарытарны Лукашенко аслаблены. Фактычна Расія гэта і атрымала. Яна праз пратэсты 2020 года атрымала вельмі слабога Лукашенку, які пасля пагадзіўся і на даць сваю тэрыторыю для актыўнай агрэсіі на тэрыторыю Украіны і так далей. А ці шмат такіх краінаў, я думаю, все краіны, якія выстаялі і якія пайшлі ў бок ліберальнай дэмакратыі. Што такое ліберальная дэмакратыя? Это перш за ўсё выбары, і гэта пастаянна працуючыя інстытуты, структуры. Судовая сістэма,
парламент, так, вот все, что мы чуем про координаційну раду, это ж просто гаварыльня, они там говорять, нічого не робять. Почитайте, что пишут про все парламенты во всем свете. Подумайте... Ну, в принципі, парламент он і перекладається з французького як розмова. Но кто-то из российских керовников Думы сказал, что Государственная Дума — это не место для дискуссий. Мне это ідея вельми сподобалася, бо наколькі я ведаю, наколькі я, скажем, атрымліваў адукацыю, парламент — это і ёсць место для дискуссий. Так? Ну, але як бы людзі вельмі часта ўспрымаюць, вот міністр, паглядзіце, ён працуе, а гэта ў парламенце, это проста гаварыльня. Так вот, калі не будзе гэтай гаварыльні, не будзе прадстаўніцтва інтарэсаў народа, не будзе дэмакратыі, ну і не будзе нармальнай краіны. Бо можна прыдумляць там розныя канцэпцыі, што беларускі народ вельмі прафесійны у прыдумлянні гэтай канцэпцыі. Я ўзгадваю, колькі разоў я чуў, што мы галасуем за яго, бо гэты гены ўжо накраўся. А прыйдуць новыя пачнуць красці. Мы з тобой цудоўна ведаем, што это неправда. Все старыя, якія крадуць на, як это сказаць, на масавую, да, абсалютна. Але як бы я просто про тое, што кантроль, парламент, выбарныя органы плюс выстаяць супраць Расіі, бо Расія, што адбывалася ў Расіі з Украінай? Расія хацела Украіну Януковіча, хацела Украіну бедную, з багатай элітай, якая крадзе. Ну, бо гэта дэ-факта модель расійская. Але перш за ўсё хацела Расію беднейшую хацела Украіну беднейшую за Расію і хацела Украіну, якая не ідзе в бок Захада, не будуе нармальныя інстытуты свае, не будуе парламент, не будуе судовую сістэму, это, адпаведна, не развіваецца і не з'яўляецца цывілізацыйным, скажем так, канкурэнтам. Так? Бо мы цудоўна ведаем, што Расія камуніздзіла, спёрла украінскую гісторыю, спёрла Кіевскую Русь і вельмі гэтую Кіевскую Русь не хоча аддаваць. Таму як бы метраполія ў выглядзе Масквы заўсёды павінна быць нашмат круцейшая за Кіеў, які дэ-факта калісьці быў метраполіяй і калісьці быў галоўным горадам. Ну, дзякуй, што прыйшоў на наш першы адноўлены сэнс. Дзякуй, што дапамог нам яго адрадзіць. Дзякуй вам, дарагія сябры, што былі з намі. Я думаю, на гэтай ноце можам скончыць на сёння. І запрашаю зноwu. Дзякуй вялікі, запрашайце, вельмі прыемна. Дзякуй. До пабачэння.